Меліярацыйнае збудаванне ў раёне на кантролі лельчыцкага ПМС. Тут займаюцца ўладкаваннем каналаў, іх ачысткай, а таксама працай з засушанай глебай. Мэта – падтрымліваць на землях аптымальны водны рэжым і, як следства, далучаць іх у сельгасабарот. В 2025 году мы ввели два объекта реконструкции. 1083 гектара и 652 гектара культуртехнические работы. Сейчас выполняем на двух объектах культуртехнические работы. Культуртехника, мелиоративная система Ліпляны и мелиоративная система Заболоцья. У парадак прывядуць кожны гектар. Аб'екты плануюць здаць у красавіку, каб гаспадаркі паспелі да сяўбы. Ужо добраўпарадкаваныя плошчы застаюцца на кантролі і абслугоўванні. Вынікі меліярацыі 2025 покажа сёлетняя ураджайнасць зерневых. За пятилетку всего реконструкция и культуртехническая работа – это 1500 гектар было сделано. За прошлый год только 650, можно сказать так, где-то. Помогает, и это увеличит урожайность практически в 2 раза. С кукурузой мы добавили за прошлый год к 24-му 2700 тонн зерна. Меліярацыя зямель – адзін з пунктаў праграмы развіцця прыпескага палесся. Яна распаўсюджваецца на 5 раёнаў Гомельшчыны. Асноўная мэта мерапрыемстваў – вярнуць да жыцця і павялічыць даходнасць земляў, якія не выкарыстоўваліся. Эфектыўнасць рэалізацыі палажэнняў праграмы на месцы ацаніў Михаил Русы. Была подготовлена программа 5 районов Гомельщины и 4 Брестщины. По итогу планируется к 30 году, это реально просчитано, эти регионы произведут и продадут 1 миллион тонн молока, произведут более 1 миллиона тонн зерна с кукурузой. Немаловажно, что 100 тысяч тонн мяса говядины. Амаль 40% сельгасугоддзя ў Беларусі, землі на якіх праведзена меліярацыя. Іх стан знаходзіцца на пастаянным кантролі прэзідэнта. Прывесці зямлю ў парадак значыць захаваць яе патэнцыял і харчовую бяспеку. Алеся Федарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».